Вось для яго склалася такая патавая сітуацыя, што лёгка замяніць, але пакуль я б сказаў, што няма нагоды. Хаця вось я неаднаразова казаў, што ці дажыве ён як прэзідэнт намінальна да канца гэтага году, гэта вялікае пытанне. І тут адказ на яго ляжыць альбо ў натуральных прычынах, альбо ён знаходзіцца ў руках у нашага ўсходняга суседа. Адзінае, што гэта можа змяніць, гэта вось тое, што напэўна для ўсіх было нечаканым, але гэтая стрэльба мусіла выстраліць. Гэта сітуацыя на беларуска-польскай мяжы. Я маю на ўвазе тое, што ёсць ужо паранены, ёсць ужо забітыя памежнікі польскія. Вось гэта можа сітуацыю змяніць.